Біблія для маленькіх. Стары запавет. Давід і Галіят. Філістынцы ненавідзелі ізраільцянаў. Іхняе войска выйшла на вайну супраць Ізраіля. Самы дужы жаўнер Галіят выйшаў наперад і закрычаў: «Прывядзіце да мяне свайго самага моцнага жаўнера! Я хачу з ім біцца! Калі ваш самы дужы жаўнер пераможа мяне, то мы будзем вашымі нявольнікамі. Калі перамагу я, то вы будзеце служыць нам!» Жаўнеры Саула вельмі баяліся. Яны не хацелі ваяваць з волатам. А ў гэты час Давід прывёз ежу для сваіх братоў, якія служылі ў войску валадара Саула. Хлопец убачыў Галіята і пачуў ягоныя словы. «Я пайду біцца з гэтым волатам», — сказаў Давід. «Ты не можаш змагацца з Галіятам. Ты яшчэ вельмі малады». Хацеў спыніць Давіда валадар Саул. «Бог будзе са мною», — цвёрда адказаў Давід. Саул даў Давіду сваю зброю, але для Давіда яна была занадта цяжкая. Хлопец вярнуў зброю валадару. Давід пайшоў да бліжэйшага ручая і назбіраў там камянёў. Потым выйшаў да Галіята. Волат пачаў насміхацца з яго, але Давід цвёрда адказаў: «Я іду супраць цябе ў імя Господа, які валадарыць панад усім». Давід паклаў камень у прашчу, прыцэліўся і кінуў камень. Камень трапіў у лоб, і пераможаны Галіят паваліўся на зямлю. Філістынцы ўбачылі, што іхні герой загінуў, і кінуліся наўцёкі.